Затока святого Лоуренса, Нова Скотая. Прага, Чэшская Рэспубліка. Руки на миші. Алексей, як справи? Спадар Табаес, як Вольга. Праверым, каб гэта была яна. Добра, вельмі добра. Добра, вельмі. Калі ваш пакупнік будзе мець грошы, грошы з'явяцца цягам тыдня. Вы зробіце гэта за 4 дні. 4 дні, будзе нядзеля. У мяне былі іншыя пляны на нядзелю. Але няхай будзе так, я змяню свае пляны. Я разбяруся з гэтым. І яшчэ адно. Калі я прылячу ў Амерыку з Волькай, вы зможаце дастаць дзеля мяне квіткоў на Селін Дыён. Не толькі квіткі, можа, нават правяду вас за кулісы, калі пашчасціць, нават вып'еце з ёй кавы. Долу! Гэта ваши хлопцы. Сустрэнемся праз 4 дні. Ну як? Была невялічкая замінка. Няблага. Хацела яго з пару разоў перакуліць перад выбухам. Асцярожна. Дзякуй, рыбка. Няма за што. Ёсць жуйка. Зацісні пальцам. Чаркасаў хоча скончыць справу ў нядзелю. У нядзелю ж вяселле. Я ведаю. Я ж не мог забыцца пра вяселле адзінага сына. Прыйдзецца пабегаць. Не глядзі на гэта як на праблему. Лічы, што гэта магчымасць яе вырашыць. Ты ўжо пазнаёміўся з сям'ёй нявесты? Не, і гэта мяне крыху хвалюе. Што?
Бацька, ён доктар, ты ж ведаеш, якія яны. Лічаць сябе лепшымі ад астатніх. Ён, мабыць, мазгавы хірург ці нешта такое. Паслухайце уважліва, гэта вельмі сур'ёзна. Добра. На вашых нагах з'явіўся грыбок. Вы закладваеце парашок у абутак, мажаце крэмам перад сном. Часам. Часам. Будзем мучыцца, пакуль смерць лучыцца. Грыбок мяне не хваляваў. Пара хвалявацца. Не зашкодзіць? Доктор Пайзер, прыйшла ваша дачка. Пачакайце крыху. Здароў, тата. Здароў, любая. Чаго хацеў? Мортаны будуць з дзецьмі. Памятаеш 8гадовага Ірвіна, абутковага фаната? Я пасадзіў іх з дзядзем Берні і цёцяй Тэльмай, але цяпер падумаў, што гэта няправільна. Тэльму калісь збілі ў абутковай краме. Божа. Не хачу, каб яны сядзелі разам. Лепей пасаджу Бэні і Тэльму за стол 12 крокаў. Зробім, як лічыш, але не надта пераймайся рассадкай гасцей. Я хачу, каб гэта было найлепшае ў свеце вяселле. Ведаю. Марк хацеў, каб яго бацькі сядзелі за рознымі сталамі. Ведаю. Яго бацька прыйдзе о 7:00. Нешта не верцца. Марк паабяцаў, што той прыйдзе ў час. Я падсмажу цяляціны. Файна, татачка. Добра, тады падпісваю гэта, высылаю факсам новаму распарадчыку і ўсё. Новаму? Я ж табе казаў. Ты зноў звольніў распарадчыка? Гэта быў не распарадчык, а мужык з жонкай і адной салатай. Мне наогул гэта не трэба. Я хацела 6 чалавек на беразе мора. Меліса, табе спадабаецца. На ўсё жыццё запомніш. Твая праўда. Дзякуй, тата. Пакуль. Выкінь з галавы гэты бераг. Там толькі бацылу шукаць. Дзярмо. У першым зноў агонь. Ёсць галакарбон? Крыху. Трацім вышыню. Ляцім на Новую Скотыю. Што чуваць пра Тыбаду? Сустрэча ўвечары ў Чыкага. У мяне вячэра са сватамі, я ўжо тройчы іх пракінуў. Я магу сустрацца з чалавекам Тыбаду. Не, табе не стае досведу. Увесь час дружкай, ніколі нявестай. Усё, што ты ведаеш, усё праз мяне. Калі ты набярэшся розуму, дык будзеш загалоўную. Я разбяруся з гэтым, буду імправізаваць. Ну, у бой. Мэйдэй, мэйдэй, 9 уіскі Майк, выклікае Кейп Бреттон. А гэта Меліса скокнула з банджы. Во ўтрапёная. Мой бацька? Не. Пэўна, ён неспынна працуе. Я не ведала, што ксерксы такія запатрабаваныя. У яго дзікі графік, але яму падабаецца. Я хачу зрабіць абвестку. Паліўка засохла. Цяпер мяса нібы ў плястыку. Ён мне часта гатуе, стаміўся чакаць. Цікава, праз колькі дзён мы паямо? Прыйшоў. Хадзем? Прабачце, выбачаюся. Рухавік папсаваўся. Я невыказна вінаваты. Невыказна. Вы Кэтрын? Божа, Марк казаў, што вы раскошная, але каб настолькі... Давайце. Ну, дзякуй. Вельмі прыемна. Здароў, прыгажунька. Як маешся? Здароў, дзядзька. Прабач, праца. Яна тут? Не, будзе перад вяселлем. Гэта добра. Гляньце, як тут хораша. Вяленая цяляціна? Яна стала вяленай з гадзіну таму. А гэта, пэўна, доктар. Давай. Не трэба, я не люблю гэтага. Хадзі. Мне не трэба твой гадзіннік. У мяне ёсць свой. Што? Як вы зрабілі гэта? Як я люблю фокусы. Цудоўна. Круто. Ну што, спала напружэнне? Хадзем весяліцца. Вельмі цікава. Вельмі.
Тату, а ты яму вернеш гадзіннік? Вядома. Мне сорамна за сапсаваную вячэру, таму бяру гэта на сябе. Хто апошні, той плаціць. Любіце экзатычную кухню? Наколькі экзатычная? Вы ашалееце ад гэтага месца. Пачакай мяне ўнутры, добра? Сабака свежы. Расслабься, любы. Граеш добренькага. Атрымліваецца? Давай, можа, цішэй. Зразумела. Дзякуй. Добрый вечер. Столик для 5? Поўна людзей. Неўзабаве будзе. Гэта Куайн Лі, уладальнік гэтага месца. Мы з ім працавалі з коперамі ў В'етнаме. Кэтрын, сядайце. У яго быў ксеракс з латком, куды набілася шмат паперы. І таму я яго знішчыў. Татавы гісторыі. Біхой! Заборыстае піва. Хуткі. Зранку бегаў па празе, а вячэрае з сувязнымі ў Штатах. Вы былі ў В'етнаме? Не, лічылі там файна. Куды там Джер аднойчы спужаўся самалётаў на вінах. Не спужаўся, ды і той самалёт у выніку не паляцеў. Вось так. Твая праўда. Люблю трымаць штурвал у руках. Не дай Божа быць тады пасажырам. Маркус дзекуецца. Я лічу, светлафоры толькі парадай. Хіба не праўда? Думаю, не. Няправда? Гэта хто? Дзе? Мужик злева. Чакай. Знайшоў? Распазнанне твару. Не, можа, добрая канспірацыя? Меню. Гарыш. Стыў прынесці падаўжальнікі рук. Дзякуй, не трэба. Я проста размінаюся. Прынясіце фірмовую страву. Выдатна. Як мага вастрэйшую. Пайду пагляджу. Замоў таксама чаго лагаднейшага. Ці яек. Можа, адкласці справу на 2 гадзіны. Праз паўгадзіны я званю гаспадару. Джерry, табе спадабаецца. Ты падскочыш да неба. Заінтрыгаваў. Джерry, ты нават не дакрануўся. Мая ежа сама яшчэ есць. Думаю, час на тост. А не гош. Марк, быццам яшчэ учора ты пайшоў у школу. І... Як яна называлася? Хортон? Прабач, мне варта было б часцей цябе там адведваць, але цяпер ты скончыў юрыдычную школу, працуеш у новай фірме. Заручыўся з гэтай прыгажуняй. Куды час бяжыць? Я ў прыбіральню. Прабачце. Будзьма. Будзьма. Будзьма.
Скаштуй хоць. Глядела Discovery. Гэта тамтэйшая зорка. З'есці Барбару Уолтарс. Туалет. Ненавіджу чакаць. Я гару. Калі рабіць, то зараз жа. Даставай. Не трэба ўставіць? Я сам. Вельмі добра. Вольга ў добрай форме для сваіх 20. Дзе яна? Я скажу, калі атрымаю грошы. Спадар, ты быду хоча сам убачыць. Я не палячу ў Францыю зноў. Сделка ў нядзелю. Хочаш, каб яна адбылася? Так. Джерри? Ты падглядваеш? Не? Ёсць жа сайты. Падглядвай у онлайне. Я абраніў чацвяртак, і яго тут няма? Няма? Не. Не бяды. Перажыву. Можна я сам? У вас свая справа. Чуеце? Я так не магу. Я тут на тыдзень заначую. Жахліва. Джерри, ты яшчэ тут? У цябе праблемы з гэтым, так? Бывае. Слухайце, мой сябра хоча папісаць. Што гэта тут? Я лепш потым. Не застанься, пан зараз выйдзе. Прабачце. Што гэта? Варта было б выклікаць менеджера. Неверагодна. Едем дадому. Ніякай жаніцьбы. Што ты кажаш? Што здарылася? Ён збіў мужчыну ў прыбіральні. Яму нават туды не трэба было. Ты шалееш. Ужо ашалеў. Трымаю. Непрытомны. Вы, мабыць, працуеце. Мне адразу кінулася ў вочы яго супінацыя. Яго абцасы сцёртыя па баках. Ён пранатар. Ну, неважна. Марк цудоўны, але для мяне гэта занадта. Добра, не ты з ім жэніся, а я. Джерри. Змяні тон. Хадзем. Любы, давай. Мілыя, паехалі. Зараз жа. Мама! Я хацеў адкласці. Ты псуеш сабе жыццё, але майго не дам. Гэта тваё жыццё. Не, не прасі ў мяне прабачэння. Выбачайся перад імі. Ты разбярэшся з гэтым. Добра. Разумею. Прабач за бацьку. Любы, ты прабач. Вось. Дзякуй. Ёсць ідэя. Якая? Збяжым з гораду. Выратуем вяселле. Гэта немагчыма. Няўжо? Гэта ж наша вяселле. Мілая, дзіўная Меліса. Вяселле ж робяцца не дзеля маладых. Хутчэй, ён там. Бягом. Прыбярыце гэта. Некаторыя любяць апараваць, але спачатку трэба ўжыць іншыя метады. Вам трэба аперацыя. Што? Прабачце, што не сказаў. Гэта не вельмі сур'ёзна. Максімум страціце палец. Божа, аднак гэта рэдка бывае. Разбярыся з самалётам, зараз буду. Упэўнены? На хвасце ФБР.
Я обіцяв Марку. Треба вибачитися перед мужиком. Хлопцы, постарайтесь быть неприкметными. Што да сесамоідных костак, разгледзім іх ролю ў дэфармацыі, якую называюць галакс абдакта вальгус ці бурсит. Бурсит. Што ты тут робіш? Вас слухаю, прафесор. Я прасіў, каб ты не прыходзіў. Не хачу цябе бачыць. Я хачу выбачыцца, каб ты не злаваў, бо гэта можа паўплываць на вяселле. Ніякага вяселля. Спадар прафесор, нам выйсці? Не трэба. Ведаеце, які ў вас выбітны выкладчык? Яго тройчы запар выбіралі чыкагаўскім артапедам году. Давайте пахлопаем. Сыдзі адсюль. 5 хвілін. Трэба тое-сёе высветліць. І ты мяне пакінеш у спакоі? Вядома. Мне трэба 5 хвілін. Добра? Адпачніце. Неўзабаве буду. Дзякуй. Я тут працую. Я табе не замінаю з тваімі курвамі. Што? Не трэба. Вольга ў добрай форме. Што ты робіш? Хопіць фокусаў. Што здарылася ж? Што гэта? Што такое? Стаять. Ну як, вырашыў сямейныя праблемы? Не зусім. Маё фото? Джером Эллен Пайзер, затрыманы з распадлівымі радыяцыйнымі адкідамі. З чым? Ага. Яшчэ скажы, што не чуў пра Вольгу. Ёй 20. Я не ведаю, што гэта. Выпадкова пачуў. Я артапед. Скажыце сваё імя. Як вас завуць? Хатчынс. Цяпер маё пытанне. Хто вам перадаў пенал? Ён? Бяздомны ветэран, мыю шыбы. Гэта ён мне ўсунуў пенал. Жабрак? Файна. Гандляр зброяй і хлус. Зброяй? А сутэнерства? Дык ты яшчэ і сутэнер. Не, я ніхто, гэта ён. Паркоўшчыца афіцыянтка? Гэта змова. Дык ты пад наркатой. Не дыхай, Джэры. Ён са мной размаўляе. Привіт. Я наглытаўся. Не будь размазнёй. Не кажы так, вы мяне зрабілі радыёактыўным. Ты ніколі не прамаўляў такой фразы. Я яе не разумею. Гэта добра. Я захварэю на леўкемію. Усё будзе добра, сядай. Не паеду. Мы сям'я. Не прымушай мяне чыніць гвалт. Мы не сям'я. Не будзе ніякага... Еду. Трымайся. Гэта Кашман. 5 міляў на гадзіну. Не гэты. Цішэй! Пакуль ты тут, хачу выбачыцца за тое, што уцягнуў цябе ў гэта.
Стой! Гэта кашалёк? Так. Чаго смяешся? Таксі, о божа! Гэта ўжо не смешна. Дзяўчо! Спыніся! Спыні машыну! Джерри, нешта ты кепска выглядаеш. Я дам табе вады. Ну, што з самалётам? Я не спазнюся, да ты буду? Усё нармальна, будзе о 3:00. Магу з табой злётаць. Вось, трэба ўпэўніцца, што Чаркасаў не супраць. Джерри, не хадзі туды, Джерри. Джерри, табе трэба чысціць вушы. Спадар Ксеракс. Які вялікі выбар. Мне вунь той, у форме ракеты. Ён мае праграмы? Гэта кашалёк? Міла, праўда? Чароўна. Так, пэсны кашалёк. Я доктар. Вы нас не ведаеце. Цікава? Працягвай. Я кладу туды тэлефон, пейджер, бывае печыва. Ёсць сігнал ад нападнікаў, і калі вы падыдзеце, я яго выкарыстаю. Яна мяне ўдарыла. Спадабалася? Што з табой? Нешта не тое. Хто ты? Кантрабандыст, сутэнэр, гандлюеш дзецьмі. Усё гэта і нават болей. Канспіруемся. Мы з ЦРУ. Крута. Цяпер нам трэба яго забіць. Не трэба. Добра. Я пайшла ратаваць рэшткі асабістага жыцця. Я вам не веру. Так нават лепей. Але ведай, мы з добрых людзей. Я нічога не бачыў, не чуў. Вярніце мяне дадому. Пагаворым у самалёце. Ніякіх самалётаў. Доктар, ведаеце, што такое руфій? Ведаю, хлопцы даюць яго дзяўчынам на студэнцкіх вечарынах. Не. Не гвалціце мяне. Гей. Гей, Джерри. Гэта самалёт. Так, ты добра трымаешся. Я гатую табе амлет. Галодны? Мне млосна. Як падзейнічала тая дрэнь, якую я ўліў? Далі Бог торкае. Кажуць, пасля свежая галава. Ты падліў руфі. І ніхто не кіруе. Не, гэта Гольфстрым 5, вяршыня дасканаласці. Сама кіруе, мабыць, належыць Барбары Стрейзанд. Які амлет любіш? Ты выкраў самалёт у Стрейзанд? Пазычыў, мы ж не ляцім на Багамы. Усё афіцыйна. Мяне зараз званітуе. Прыбіральня за мной. Я табой ганаруся. Перамагаеш свае забабоны наконт самалётаў. Герой. Акрамя міжгораду. Няправільны код краіны. Марк проста цуд. Табе вельмі пашчасціла. Я сёння нап'юся. Дружка.
Усё добра? Нешта я сёння валюся ды валюся. У мяне гэтак штодзень. Марк? Меліса, гэта я. Тата? Мілая, Цябе не чуваць. Ты перарывайся. Джерри? Кэтрын, я ў прыбіральні ў самалёце Барбары Стрэйзенд. Лячу са стывам у Францыю. Твой бацька ляціць з Барбары Стрейзенд. Што? З Барбары? Я не лячу з Барбарай Стрейзенд. Якая яна мілая? Яе тут няма. Я люблю Барбару. Мяне гвалтам увапхнулі ў самалёт. Не разумею. Гэта немагчыма зразумець. Патэлефануй уладам, у паліцыю, зараз жа. З Мелісай усё добра? Я хвалююся за яе. Перадай ёй слухаўку. Джерри? Га? Джерри, ты захраснуў? Так, не, я ўжо выходжу. Алло. Мама, падыдзі, калі ласка. О, толькі не гэта, вы з падатковай. Ты быў у Францыі? Не. Мы занізка ляцім. Трэба пазбягаць радараў, так прасцей. Але гэта занізка. Мы сустракаемся з Жан-П'ерам Тыбуду. Кантрабандыст першай клясы. Але не пераймайся, злётаем туды-сюды. Забярэм 170 мільёнаў баксаў. Спадзяюся, мне ўдасца пасадзіць іх. 170 мільёнаў? Для яго драбяза. З Вольгай можна кіраваць чорным рынкам штатаў, Расеі ды Блізкага ўсходу. І ўсе яе хочуць. Боже, не. Чаго ўсё трасецца? Што гэта? Джерри, што ты ведаеш пра гальфстрым? Не смешна. Я сур'ёзна, нешта не тое. Што ты робіш? Разаб'еш? Як тут выкідваць шасі? Ты не ведаеш? Гэта немагчыма. А ты павёўся. Сукін сын. Муж не мог купляць. Як яго... Як? Атамная субмарына «Стэлс» знікла ў 98-м. Былы камандзір Алексей Чаркасаў, кіраўнік расейскай мафіі, гандлюе зброяй. Гэта вялікая рыба. Мы знайшлі ў вашага мужа пенал з радыёактыўнымі адкідамі. З чым? Кожная субмарына мае непаўторны радыяцыйны букет. Гэта доказ для пакупнікоў. Мой тата ніколі не купіць расійскай субмарыны, ды нават замежнай машыны. Усё чыста. Дзякуй. Будзем на сувязі. Хлопцы, хадзем. А я думала, гэта стриптызеры. Я ў Францыі дзеля нейкага гаўна. Не вярзі, ух ты. Потым будзе што распавесці ўнукам. Вядома, з цябе возьмуць падпіску. Хто гэта? Файная прычоска. Не разумею. Нашто кантрабандысту вялізная браніраваная незаўважная субмарына? Так. Ён возіць наркату, зброю, ўсё што заўгодна. Свет руйнуецца, а ён робіць грошы. Добрый дзень. Я бачу да халеры зброі. Ты бачыш тое, што хочаш. Я гляджу навокал і бачу птушак, кветкі, прыгажунь. Шклянка напалову поўная. Прыпыніся, адчуй водар ружаў. Рукі ўгору. Калі ласка, асцярожней. Я баюся казытанняў. Не трэба, калі ласка. Што гэта? Кашалёк? Кашалёк? Ён французскі.
Глядите, хлопцы, я часто стреляю с коленом параличными стрелами. Гляньте на его. Уже где-то молодится, скобы на коленах. Скобы, каб пронести праз дэтэктары нож у чаравіках. Стивен, ходім. Забыўся сказаць. Я часта у кампаніі злачынцаў. Ён можа прыняць цябе за гандляра зброяй альбо кілера. Грае ролю. Граць ролю кілера? Бязгучнага забойцы. Bonjour, monsieur. Oh, Jean-Pierre, comment ça va, hein? Tu vas bien? Je vais bien, merci. Et je suis si content que vous êtes ici. But we must- Адкладзем знаёмства. Хадзем, панове. Walk with me. This man- Ён хацеў скрасці мае рэчы. I wear this Год one таму year ago. я б забіў яго, але цяпер я міласэрны. Праўда? You notice it, right? No, I know Так, it's well, заўважна. Jean-Pierre. Yeah, well, I'm kind Я of- паспакайнеў, перастаў шалець, Spend some time with прачытаў Deepak малекулы Chopra, эмоцый, molecules натуральныя of лекі, emotion and natural ды healing пара for чопры. anxiety and depression. Я навучыўся I дараваць. learned how to forgive. Voyez? Глядзіце. C'était Medoun. J'avais aucune idée que c'était ton danger. Бяжы, калі хочаш жыць. Ведаю, мне варта далей дасканаліцца. Ты далёка прасунуўся. Як вас зваць? Джерry. Ты яго не ведаеш? Не? Мае шанаванні. Спадзяюся, мы пазнаёмімся бліжэй. Хадзем. Дык хто я? Легендарная тоўстая кобра. Тоўстая кобра? Што гэта значыць? Змяя, слізкая, атрутная, што? Не, гэта значыць... Дзярмо. Сустрэча ў нядзелю ў Чыкага. Тады скажуць, дзе Вольга. У сераду была новая Скотыя. А цяпер Чыкага. Што ты ад мяне хочаш? Я толькі пасярэднік. $170 мільёнаў наяўнымі і акцыямі. Я не аддам грошы, пакуль не ўбачу тавар. Жан, хто табе даў ракетныя гарматы ў крэдыт? Колькі мы знаёмыя? Вечнасць. Я табе веру. Але калі ты падманеш, я заб'ю цябе і ўсіх тваіх сяброў. Круто, праўда? Чорт, калена. Пачакаеце, пакуль я пералічу, ці прагуляецеся? Пачакаем. Не. Я з радасцю вып'ю з легендарнай тоўстай кобрай. У мяне хворыя ногі. Прынясі мне крэсла. Нешта маскіты ашалелі.
Дык вы купляеце субмарыну. Файна. А не гош? Цяпер магу везці што заўгодна, куды заўгодна. Какаін, атамныя бомбы. Жах. А мы купілі таункар. Будьце як дома. Дзякуй. Тут ляжам? Дзякуй. За тоўстую кобру. За знаёмства. Скажыце, колькі вы забілі людзей? Забіў? 6. Толькі 6? Ад калядаў. Людзі лічаць нас вар'ятамі. Яны не ведаюць, які кайф трымаць у руцэ сэрца, якое яшчэ б'ецца. Так фантастычна. Хадзем гуляць. Не, я сёння зашмат хадзіў. І у мяне крыху баліць за шчыкалаткай. Дайце гляну. У сэнсе. Я люблю ногі. Як я? Цяпер адкажыце. Тут. Баліць? Так. У вас плентар фацыястыс на пяце. Трэба яго размачыць. Размачыць? Загрузка файлу. Спіс кліентаў. Вуаля. Я не меў на ўвазе размачыць усё цела. Пайду выберу купальнік. Якія вам падабаюцца? Амерыканскія альбо французскія? Савецкія. Пачакайце крыху. Я тебе заб'ю. Заб'ю. Круто, Джерри, ты ўвайшоў у ролю. Мне трэба скапіяваць спіс ягоных кліентаў, каб даведацца, што і куды ён перавозіць. Адцягні пакуль увагу. Ты чуў, як ён мяне кліча тоўстай кобрай? Слухайце, мне трэба пагаварыць з вамі. Не-не-не. Я не магу пайсці з вамі, але я пагляджу. Чаму? У мяне з маленства хвароба, вельмі рэдкая, я не герметычны. Моя скура прапушчае вільгаць. Я не магу пагружацца ў ваду. Калі я быў малы, наогул нічога не мог рабіць. Нават гуляцца з гародным шлангам. Памятаеце водныя горкі? У мяне такой не было. Нават фруктовы лёд. Карацей, калі я палезу ў ваду, магу моцна захварэць. Вода працякае скрозь маю скуру, бо у мяне так званыя мокрыя косці. Распавядзі болей. Усе грошы на месцы. З табой усё добра? Нешта ты ператаміўся. Я жанаты. А вы? Я таксама. Але мы не разам. Наогул, я яе забіў. А моя яшчэ жывая. Жонка гэта добра, але ёсць рэчы, якімі можна займацца толькі з мужчынамі. Гольф? Я не педзік. Проста калі-нікалі патрэбная мужчынская кампанія. Я вялікі, але недаступны. Не хацеў
вам замінаць. Усе грошы на месцы, я гаварыў з прадаўцом, ён будзе у нядзелю. Мне вас пакінуць? Не, мы скончылі. Я няблага размякнуў, дзякуй. Міжнародны званок. Хутчэй. Чакайце. Прабачце. Пайзер на першай. Кажа пра Табаяса і Кобру. Спадар Пайзер, доктар Пайзер, вы парушылі закон. Адкуль звоніце? Я нічога не зрабіў. Адкіды мне падкінуў Стыў Табаяс. Стыў Табаяс? Ён з вашых, так? Гэта ФБР. Табаяс працаваў на ЦРУ, але яго звольнілі. У сэнсе, ён здраднік, хісткі небяспечны. А што за Кобра? Гэта не я. Прыязджайце. А 8-й у Мэрыет Маркіз. Заля Элеаноры Рузвельт. Няма там такой залі? Ёсць. Каму званіў? Аператару? Нікому. Ты мне хлусіш. Як нядобра. Ты ж не хочаш уквяліць мяне? Не хачу. Добра, хадзем. Апошні нясе траўку праз мытню. Я меў справу з доктарам Пайзерам. А вы хто? Ніхто, я нявеста. Віншую. Што мне рабіць з фрызіяй? Дядька, я табе пакажу, куды іх уткнуць. Глорія, дзе карта рассадкі гасцей? Якая карта? Я крыху п'яная, здаецца, чорт б'е капытамі па галаве. Мабыць, тата. Стрейзенд. Гэта мяне. Дзе ты? Мэліса не ў гуморы. Бацькі няма, а ён тут усё арганізоўваў. Ён тут, усё добра. Мы змянілі месца перад вясельнай вячэры. Зала падпісання ў Хэнкак-Тауэры. Ты мяне зразумеў? Што? У Хэнкак-Тауэры зробяць усё, як мае быць. Спытаеш Арці, нагадай яму пра Алабастер. Ён зразумее. Божа, гэта вельмі важна. А гэта не. Даверся мне, я цябе калі падвёў? Па шчырасці, не кажы так. Вырашай. Дарэчы, якую песню ты спяваў у караоке-клубе на першым спатканні? Што? Get Down Tonight. Кейсі ды Sunshine Band. А што? Проста цікава. Да сувязі. Супер. Божа. І ты пазваніў ФБР. Мне ўсё пра цябе расказалі. Ты хлус. Ты заўсёды хлусіш. Я табе не хлусіў, Джэры. Я не падманваю сям'ю. Мы з табой не сям'я. Што ён зрабіў? Не пераймайся. Ён вельмі зменлівы. Ну як можна ўзяць і ўсё перавярнуць? Таму што гэта Стыў Табаяс. А Стыў Табаяс гэта неўраўнаважаны фашыст. Але мая нянавісць да Маркава бацькі не павінна зашкодзіць вяселлю. Вітаю! Вітаю! Здароў, мама. Любы, як прыемна тут быць. Я табой вельмі, вельмі ганаруся. І нарэшце у мяне ёсць дачка, якой мне не ставала. Мы чакалі дзяўчынку замест Марка. О, а гэта Поупа. Поупа? Чалом? Ён з рабіным зладзіць цырымонію. Ён? Заля падпісання? Чаму не Мэрыет? Ён жа ніжэй. Хадзем. Заля падпісання.
Давно хотела сюди, але у Джері заўсёды кружыцца галава. Дзякуй вам. Гэта стыл. Ён кампенсуе адсутнасць душы экстравагантнымі ўчынкамі. Шлюб складаная рэч. Але у нас быў фантастычны секс. Казачны. Бурлівы, шалёны секс. Crazy sex. Прыехалі. Божа. Твой бацька мусіў дзеля гэтага прадаць шмат тонеру. Рузвельт, гэта тут. Стоять. Що за нафіг? Звоню Карлючы, яну Хэнкак Тауэры. Пайзер нас подставіў, сука, праз 2 хвіліны ўнізе, бягом. Добра трымайся, самалёт, цяпер гэта, я табой ганаруся. Ліфт спыніўся. Надта высока. Вось, калі ласка. Вады. Што гэта? Раскладны кубачак. Ну ты дзівак, Джері. Калі з крану, дай сцячы хоць 20 секундаў. Меліса. Тата, дзе ты швэндаўся? Усё спленаваў і знік, я тут нікога не ведаю. Прабач, я быў у Францыі, я не хацеў. Спадзяюся, ўсё цудоўна. Ты хоць добра бавішся? Спрабую. Не? Хадзем вып'ем. Усё добра? Да нас прыходзілі з ФБР. Гэта Стыў. Ён агент і вар'ят. Хто? Стыў. Агент Ксеракса? ЦРУ. Добра, што я яшчэ жывы. Я піў руфі, быў на самалёце. Так, ты лётаў? Так, ажно не верыцца. На жаль, мяне ванітуе. Выпадковае спыненне ліфта. Службовае памяшканне. Не ўваходзіць. Чорт. Вось ты дзе. Джуді, Джуді, Джуді. Як маешся? Файна выглядаеш. Гэта ашрам і тэрапія. Няўжо. І некалькі моцных лекаў. Я пажартавала. Ці не? Давай будзем шчырымі, каб пазбавіцца ўзаемных крыўдаў. Не трэба. Чаму ты пераносіш вячэру, каб цябе ненавідзелі? Чаму са сваім днём народзінаў ты развітваешся ў позе эмбрыёну ў абдымку з пісталетам? І апошняе, чаму ты заўжды енчыш, як дзяўчынка падчас аргазму? Прычына — твая боязь інтымнасці. Джуді. Ты неўзабаве ляснешся аб сцяну самаўпэўненасці. Ты ўсё жыццё пазбягаеш сябе. Не, я цябе пазбягаю. Бо толькі я цябе разумею. Бягом. Хутчэй. Ты вярнуўся. З табой усё добра? Добра? Ты не зразумела. Я размаўляю па-кітайску. Кэтрын, як вы? Прэч адсюль. Я прынёс табе вады. Добра, дзякуй. Хадзем. Пакліч дапамогу. Дапамогу. Хадзем. Што гэта? Я казаў залю падпісання. Я так і зрабіў. Апошні паверх. Тут 3 кнопкі. Заля падпісання.
Цудоўны вечар, праўда? Якая шчаслівая часіна. Бог даў мне хорошенькую дачку. Я стаю на гэтай сцэне побач з гэтым чалавекам, мужчынам, які так шмат падарыў іншым. Сапраўдны аматар прыгодаў. Сапраўдны чалавек. Няўжо гэта твой бацька? Які любіць новыя адчуванні. Халера. Пойдзем лесвіцай. Хадзем. Але галоўнае, гэта чалавек, які заўжды будзе ў маім сэрцы. Чалавек, якога я... Ён псіх. Так, ён небяспечны. Слухайце, ён даваў мне руфі. Ён увапхнуў мяне ў самалёт на Францыю. Так, у Францыю. Перастаньце. Ён агент, ён здраднік. Паклічце дапамогу. Паклічце дапамогу. Досыць любоўных прызнанняў. Мы ж тут, каб добра бавіць час, так? Так. Шаноўнае спадарства. Вітайце KC The Sunshine Band. О, Боже. Гэтую песню мы спявалі на першым спатканні. Хлуслівы гаўнюк. Слухай, адчапіся, пашукай іншай ахвяры. Добра. Дзякуй. Доктор Пайзер? Хатчынс, нарэшце. Стаять, вы арыштаваны. Што? Не рухацца. Называць вас тоўстай кобрай. Я не тоўстая кобра. Калі што, страляць на смерць. Я не вінаваты, Мяне хацелі забіць. Яны лічаць цябе тоўстай кобрай. Ты сказаў ім гэта. Я не сказаў, ты сам. Ты! Меліса. Можа, гэта не надта ў час, але некалькі гадоў таму я пераспала з Маркам. А я дасюль яго кахаю. Што? Учора мяне паважалі, сёння хочуць забіць. Жыццё ў руінах. Прабач, але маё жыццё такое ж. Я на даху. Я не выношу дахаў. Пайзер, долу. Зараз жа... Ну што, канец? Мы змагаліся. Абдымі мяне. Звар'яцеў? Тады я абдыму. Ты што? Стой! Што ты робіш? Божа! Божа! Што ты робіш? Зараз крыху даўбане. Ты даўбак! Як няветліва. Джерry, ты зашмат важыш. Я нармальна важу. Дапамажыце. Дабранач. Кіруй, козёл. Ты не дапамагаеш. Як? Ногі. Што? Расчапі ногі. Добра. Дзякуй. Мяне не вучылі парашутнаму этыкету.
Адчуй водар ружаў. Ніколі больш не кажы гэтую фразу. Ніколі. Мы зараз вунь на тое надзенемся. Што гэта? Не ведаю, нейкая брыдота. Так. Трымай мяне, а я цябе. Усё добра, мы ўнізе. Спакайней, Джерry. Здыміце гэта. Я задыхаюся. Годзе ўжо, мы ў небяспецы. Не, так. Добра, цяпер валім. Не, з мяне досыць. Я не пайду. У сэнсе. Калі мы ляцелі, ведаеш, што я ўявіў? Не. Я ўзгадаў дачку. Дзеля яе я зрабіў шмат марных рэчаў. Але ў час, калі ёй сапраўды патрэбны бацька, дзе я? З табой. Працуй над сабой. Што ты сказаў? Што ты сказаў? Я сказаў, мяне вучыць найгоршы бацька ў свеце. Апошнія 3 месяцы. Я ледзь не кожны дзень бавіў час з тваім хлопчыкам. Ты яго наогул бачыў? Ты хаця б струком дзеля яго павёў? А можа, проста выслаў сперму поштай? Можа, я кепскі, але ты горшы? Можа быць. Ты гэта сам ведаеш. Ты ухіліўся ад курсу. Што ён тут робіць? Мая нялюбая. Давай, кашалёк хрэнаў. Зараз дам. Ну? Хочаш біцца? 3 раунды. Паводле правілаў. Ён рэферы. Мы тады яшчэ не пазнаёміліся. Рэч не ў дзяўчынках. Я таксама спала з хлопцамі. Так, але... З якімі хлопцамі? Я табе казала, ты не быў са мной шчырым. І, можа, скажаш, хто твой бацька на ім зашмат, Прада і Гуччі. Не магу. Што? Я хацеў сказаць, мне забаронена казаць. Я даў слова. Важкае. Ты вельмі нервуешся праз вяселле. Не кажы, як бацька. Неўзабаве вярнуся. Стыў. Што ты робіш? Правяраю. Яна за 5 міль ад берагу. Людзі, ты буду ў дарозе. Усё гатова. Зраблю гэта паміж пярсцёнкамі і сталом. Можа, я гатовая стаць галоўнай? Прабач. Ясна. Увесь час дружкай, ніколі нявестай. Я прывыкла. Адкладзем усё. Што? Усё. Чаркасава, ты буду, грошы. Адкладзем усё на дзень, пакуль вяселле. Ты ж хацеў адначасова. Я стаміўся бегаць. Чаркасаў і ты будуць не ў гуморы. Няхай цалуюць мне дупу. Яны могуць. Ты забрала смокінг? Вядома. А фоткі? У пінжаку. Што яшчэ? Цудоўна выглядаеш. Дзякуй. Што ты тут робіш?
Чакаю цябе, Соня. Ты мяне адзеў? Так, Джерry, я разумею. Мы розныя. Але нашы дзеці жэняцца. Хоцькі-няхоцькі мы будзем сватамі. Ага. Ты паказаў мне, што значыць быць бацькам. І цяпер я змянюся. Ніякіх авантураў. І я сёння не працую. ФБР ведае? Гэта не праблема. Вяселле будзе спакойным. Хадзем. Be wise, be smart, behave, my heart. Don't upset her heart when she's so close. Стоять. Спокойным, кажешь? Только 10 хвилин. Джерри, спокойно. Хатчинс, у тебя есть дети? У меня есть собака. Ты разумеешь. Дай мне 2 гадзіны. Здзекуешся? Пасля рабі са мной што хочаш. Адвязі ў лес, забі, стань героем. Але дазволь мне ўбачыць сынава вяселля. Ці табе будзе цікава глянуць. Дзе ты гэта ўзяў? Гэта было ў каледжы, калі прымалі ў брацтва. На месца! Якія абцасы! Хатч, дзякуй. Дзякуй. Мы перададзім торта. Добра, мы чакаем тут. Круто. Так, шантаж – дзейная рэч. Дядя Бен. Шалом, віншую, дзякуй. А дзе маладыя? Дзе? А дзе? Не ведаю, а дзе? І я не ведаю, а дзе? Бен, я ж у цябе спытаў. Гэта я ў цябе спытаў. Досыць, мы як Абат і Кастела. Яны недзе тут. Доктор Пайзер, Прывітанне, Рабін. мы спазняемся, а ў мяне яшчэ 2 цырымоніі. Той монах? Гэта не моя ідэя. Ён А што? ідыёт. Добра, я разбяруся. Дзякуй. Дзякуй. Я нікога не ведаю, бо гэта не гандляры зброяй. Пагавары з хлопцамі. Здароў. Ты хто? Маркаў сябра, а ты? А я бацька. Няўжо? Марк не згадваў. Ні разу. Я шмат вандрую. Думаў, вы загінулі ці ў турме. Дзякуй за давер, хлопцы. Монах, паразумеецеся з ёй. Што я магу зрабіць? Прабаце, доктор Пайзер, я Глорыя. Мы знаёмыя, чалом. Бачылі мы лісу. Не, а дзе яна? Я хвалююся. Я учора надралася і расказала ёй, што я спала з Маркам. Што? Баюся, каб яна не збегла. Мабыць, ніякага вяселля не будзе. Чаму? Маладыя зніклі. Спакойна, Джерри, усё будзе добра. Меліса, Меліса. Меліса. Я разумею твою знерваванасць. Сам быў такі. Проста сёння адказны дзень. Я таксама, як жаніўся, нерваваўся. Я ніколі не бачыў Марка такім шчаслівым. І ўсё праз цябе. Я дзякую Богу за цябе. Я адразу зразумеў, што ты найлепшая ў свеце. Здароў, Стыў. О, Боже. На што табе гэта? Я больш не буду дружкай. Ясна? Не,
Не зусім. Набярыся розуму і будзеш галоўнай. Я ўжо гатовая. Я не хачу скончыць, як ты. На працы з сям'ёй, якая цябе ненавідзіць, я выбіраю радасць. Дзе бабкі? Дзе бабкі, я пытаюся? У кейсе, у таварні. Ён пусты. Нам трэба бабкі. Нам? Матка боска. Боже. Густоўнае месца. Вы рабілі? З дызайнерам. Цудоўна. Я ляцеў сюды, цешыўся субмарынай і раптам зразумеў. Сказаць. Канешне, з вамі я шчаслівы. Не магу выкінуць вас з галавы. Мяне цягне фізычна. Дзіўна, я лічыў гомасексуальнасць брыдкасцю. Цяжкая тэма. Разумееце, вяселле, мне трэба да сям'і. Пагаворым пазней. Яны ў мяне. Што? На што ты гэта надзела? Бачу, ты з маёй партнеркай. Вы адзін аднаму пасуеце. Дзе Чаркасаў? Мёртвы. А што з Вольгай? Стывен Табаяс, выблядак. Калі мы загінем, я цябе заб'ю. Яна ў маёй сукенцы. Ціха. Калі я дам табе грошы, ты пакінеш нас. Вядома? Неблагі падарунак. А цяпер валіце. Ты са мной, кобрачка? Тата, я не разумею. Куды ты? Прабач, Кэтрин. Трэба пагаварыць пра нас. Няма часу. Падрыхтуй човен. Што, любы? Хто я для цябе? Цацка, лялька? Не-не-не. Тады зробім, як мае быць. Жан-П'ер, я цябе кахаю. Будь маёй жонкай. Што, баліць? Ратуйце! Жан-П'ер, трэба ісці. Мяне так лёгка параніць. Мы адпомсцім. Стыў спаганіў вяселле мілай дзяўчынкі. Не, ўсё добра. Не, ты будзеш узгадваць гэты дзень, пакуль не памрэш. Ладно, я засмучаная. Джуді, замаўчы. Калі ласка, абодва, заткніцеся. Хопіць мяне даймаць. Я цябе заб'ю. Правильно, Марк, покажи яму. Хочаш ударыць? Так. Давай. Божа! Што гэта? Бацька калісьці дапамог мне атрымаць скаўцкі медаль. Ну як? Мы рассталіся. Што гэта? Гэта Вольга. У возеры Мічыган? Вось табе і дзяржбяспека.
Субмарина, гэта круто! Як цябе зваць? Анжела! Бывай, Анжела. Куды ты? Прымаць меры. Ад чаго? Ад тарпеды, пушчанай у нас. Што? Я з табой. Гэта справа для аднаго. Варта толькі захацець, як ты кажаш не. Гэта мая сям'я таксама. Я еду. Круто, сядай. Сюды? Добра? Які план? Тарпеды клясы Джульета гукавыя. Ляцяць туды, дзе болей шуму. Калі стрэльне, трэба адвесці тарпеду ў бок. Куды? Спытаюся іначай, куды яна трапіць? Ты хацеў дапамагчы. Божа, я не ведаў пляну, ён жахлівы. Гультаі, рыхтуйце тарпеду. Хутчэй, ідыёты. Аддайце. Як ты? Усё добра? Так, так. Ведаеш, у мяне ёсць пытанне. Што ўсё гэта значыць? Мой бацька з ЦРУ. Усё жыццё я хаваў гэта. Меў абы якіх дзяўчын. Я не хачу быць юрыстам. Я збіраў лего да 17, фарбую валасы. Гэта падробка. Праўда? Не хачу ад цябе нічога хаваць. Мне трэба, толькі ты. Толькі ты. Марк, Што? я цябе кахаю. І што цяпер? Чаму мы павярнулі? Шумі. Ціха, не шуміце. Не шуміце. Чакай, чакай, у мяне нешта ёсць у кашальку. Глядзі. Я больш ані слова не скажу. Ага, бо мы памрэм. Трымайся, я зараз звалюся. Торпеда за нами. Може, хопіць? Цаца. А ўсё ж добра, што мы пазнаёміліся. Так, ты сапраўдны мужик. Прабач, што назваў цябе найгоршым бацькам у свеце. Ладно, я ўпэўнены, ёсць яшчэ горшыя. Just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit those
are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. Sleeping on the job, those raindrops are falling on my head, they keep falling. There's one thing I know, the blues they sing to me. Это было нечто. Марк, милый, с тобой все добре. Марк. Так, толькі ў мяне торт у портках. Стойте! Нам треба освіжитися. З вами ўсё добра. Стыў? Гэта найгоршае вяселле, на якім мы былі. Дзякуйце Джэры. Ён усё арганізаваў. Дякую, што прыйшлі. Трэба штосьці рабіць. Хадзем. Разумею, у вас шмат пытанняў. Паслухайце, я заканспіраваны агент ЦРУ, справа нумар 3924. Пітер Маркл, мой куратар. Праверым. Вы ледзь не выкрылі мяне, але я ведаю, як вы можаце адкупіць віну. Меліса, ці хочаш ты ўзяць Марка за мужа? Ці прысягаеш яму любоў, вернасць і сужэнскую павагу, пакуль не пакінеш яго да смерці? Так. Дадзены мне ўладай ад імя Федэральнага бюро расследаванняў абвяшчаю вас мужам і жонкай. Можаце пацалаваць нявесту. Віншуем. Ты ж ведаеш, я ратаваў свет. Усё добра. Не, я хочу табе сказаць, ты мой свет, Марк. Я табой вельмі ганаруся. Віншую. Віншую. У нас шмат было нязгоды, Джудзі, а ўсё ж адну рэч мы зрабілі добра. Ён добры дзіцёнак, а ты добрая маці. Дякуй. Няма за што. Я цябе ўсё адно ненавіджу. Але я забраніравала гатэль. Прабач за вяселле. Што ты, тата, ты не зразумеў? Што? Гэта тое, чаго я хацела. 6 чалавек на беразе мора. Я цябе люблю. Дзякуй. Я таксама цябе люблю. Дзякуй. 6 чалавек на беразе мора. Я мог няблага зэканоміць. Джэры, усё будзе добра. Калі сям'я разам, то ўсё будзе добра. Толстая кобра. Усё добра, мілы. Я прабачыў табе. Пазвані мне. Ведаеш што? Яму можа спадабаецца ў турме. Спадабаецца?
Ён закахаецца ў гэтае месца. Рэжысэр Эндру